Вітаю ўсіх! Працягваем гуляць у Вагатабе. Тут я доўга не гуляў, зараз вярнуўся, прайшоў ужо нейкі далей, не ведаю, як далёка, ну і, карацей, як бы вось сёння зноў праходзіў, там шмат было. Ну, будем зараз проста задание выконваць. Тут проверкой тэстаў. Трэба ставіць хірагана, напісаць. Это хі, ра, га, на. な、 Ну, ひらがな、 можна паслухаць хірагана. ひらがなを教えます。 Што я магу сказаць? Калі будзеце гуляць у гэтую гульню, то не закідвайце, таму што я вось вярнуўся, я ўжо нічога не памятаю, што там как было по сюжэту. У меня заданне там пытаюць, дзе што знаходзіцца, дзе які аб'екты, парк, напрыклад, знаходзіцца адносна іншых прадмет. Ну, месц, не прадмету, а месц. Я нічога гэтага не памятаю, просто наўпапад пстрыкаю, пакуль правильно не скажу. Катаканава, так. Вось у нас гэта другі пункт катакана. Зверху першы это какатана, это какатана. Тут вось першы два сімволя ў трэцім пункце. Это першы это катакана, другім хіраганай напісаны, а апошні это канаката. Ну і мы вось выбіраем другі. カタカナ、 Катакана. Выбраць правільны пасляслоў трэба. Мары-сан. Нихонго о ошимас. Ну і тут пераклад: я вучу Мары японскай мове. І тут трэба выбіраць ні. Вот трэці. Вось, першае это но, другое гэта то, трэцяе гэта ні, а апошняе гэта не. І даслоўна, тыпа, атрымліваецца: я Мары-сан даю, тыпа, навучанне па японскай мове. Тыпу, таму што тамка не як родны склон нікаго вучу, а каму, тыпа, ні. Тыпа, ну, это ладно, это не важно. に、 Ні. Правильно. О, тут абнову выйшлі за гэты час, клішнікі з'явіліся. Дарэчы, так, гульня абнаўляецца, бачна, што новыя функцыі дадаюцца. Там пісалі распрацоўшчыкі, што новыя прэфектуры дадалі. Ці яна стала афіцыйным партнёрам, ці яе дадалі. Ну, я не разбіраўся, але гэта не важна. Ну, вось. Напэўна, самае цяжка, што зараз у мяне, гэта тое, што там бакі свету: захад, усход, поўнач, поўдзень. Я іх не сустракаў, і запамінаць іх даволі цяжка. Ну, хаця трэба практыка. Усё астатняе пакуль што проста. Але, ну, зноў жа, лепш, калі пачнеце гуляць, то хаця бы штодзень заходзьце там 5-10 хвілін, паўтарайце гэтыя тэсты ўсё. Бо я мо месяц, два, тры не быў, а потым пачаў і вось ужо нейкі час зноў гуляю, але ўсё роўна, ну, цяжкавата. Так, давайте далей працягнем. Што ў нас тут? Выберите правильное чытанне на хірагане. Асоко но ва Мары сан дэска. І чигаймас. Угу. Той чалавек там. А, тут нам трэба ўставіць чалавек. А чалавек у нас будзе хіто. Вот четвертый пункт хито. Так, першы у нас это отоко но хито. Это мужчына. Другі пункт гэта іну. Гэта сабака. Трэці гэта неко. Гэта котка. І апошні пункт это чалавек. 人、 Так, ну, всё правильно. Ось, то чалавек, там у дужках іерогліф. О. ビで漢字を勉強します。 Тут написано, типа, я вучу канджи на пляже. Вот ビーチ. Это пляж. で это пасляслоў паказвае месца. 漢字 это самі вось іерогліфы называюцца канджи. を гэта, ну, карацей, такі пасляслоў, як это сказаць, абвінавальнага склону. Ну, типа, а 勉強します это, типа, 勉強 вывучэнне, а します гэта у нас, ну, рабіць, то есть рабіць вывучэнне. Ну, то бок вучыць, калі прасцей. І атрымліваецца 漢字をします, типа, вучаць што? Альбо вучыць канджи. Ну, карацей, такое сабе тлумачэнне, ну, але ладно. І цяперка як іерогліфамі записывается. Ну, і тут даволі просто. Вось гэта другі пункт. Тут канджи, так. 漢字。 Іншы я не ведаю, што яны значаць. Таму, ну, вось. А, ну, тут буду вучыць. Ну, па сутнасці можна і просто вучу. Потому что гэта ж, типа, цяперашні будучы час. Так што, ну, думаю, і гэтак пойдзе. キノコ先生ですか? Типа, ну і тут трэба 先生 выбраць. Вось і гэта першы пункт 先生. 先生。 先生. Это настаўнік, майстар, прафесар Кіноко. Марика-сан ва и дес. И Марика жанчына. Жанчына. Так, и жанчына это у нас будзе 女の人. То. Гэта чацвёрты пункт. Першы 男の人 гэта мужчына. Другі гэта хто? Это чалавек. 子供 гэта дзіцё, ну, дзіцяці. І апошні гэта жанчына. Вось можна ўбачыць, што мужчына і жанчына яны паходны, тамака у іх ё вот этот канчатак хто. А 男 гэта, ну, як бы, ну, карацей, мужчына, хлопчык, сын, а 女 гэта дзяўчына, ну, жанчына там, ну, такое штосьці, типа. 女の人。 Вось. マリカさんは女の人です。 Тут, ну, я нядоўга буду записывать, можа, вось пройдзем толькі гэтае заданне, ну, проверка, правильно казаць. Берите правильное слово. І вось тут трэба выбраць, вучыць. Вот тут, дарэчы, ёсць такая праблемка, што ёсць перад гэтым было 勉強します, 勉強します. Это таксама вучыць, вывучаць, а ёсць яшчэ вось іншае. 教えます. Вось гэта першым, што напісана. Вось пункт. І оно таксама вучыць, вывучаць. І, па сутнасці, оно чымсьці блізкае. Ну, калі паглядзець па значэнню, ну, і у ім, здаецца, ёсць нейкая розніца. Праўда, гэту розніцу я неяк не надта ведаю. Не здумляюся. Ну, ладно, галоўна, тут няма гэтага варыянту. Ну, тут у нас першым гэта вось правильны адказ. Далей, 買います гэта купляць. Далей, трэцім пунктам 作ります гэта рабіць, то бок вырабляць. Вот там ёсць таксама з ім падобнае слово する, таксама рабіць. І ё 食べます. Гэта есці. Ну і мы выбіраем першы пункт. 教えます。 教えます。日本語を教えます。 日本語を教えます。 Ну, вось, правильно. Ну, тут просто написать. Ну, нам трэба написать только то, что в таких дужках. Так, Трэба слова у дужках напісаць. У нас написано 公園で日本語を勉強します. Ну, ці буду вучыць японскую у парку. Это у нас пишется べんき, き тому что нам кё трэба, а значит, ставим き. Кё і далей вось этот します. します Я забыўся, што там это кё, яно доўгае, і трэба у паставіць. Я забываюсь пра гэтыя знакі. 勉強します。 Ось, цяперака правильно. 日本語. Вось 日本語 гэта японская мова. Японская мова. І японская мова, нам трэба Японь і мова. То бок 語 гэта мова. Вось трэці пункт 日本語. Ну, і адпаведна беларуская мова будзе ベラルーシ語. Ну, па логіцы гэтак павінна быць. А як оно насамрэч, я без паняцця. Ну, у нас першы гэта у нас дрэва, дзень і казаць. Ну, карацей, другі пункт это мова, Японія. Ну, толькі наадварот, тыпа. Я не ведаю, штось яно значыць ці не. І апошні, чацвёрты пункт у нас дрэва, мова, дзень. Ну, карацей, хутчэй за ўсё, усе астатнія просто перамешаныя кандзі і ўсё. Ну, правильны варыянт гэта трэці пункт, які мы выбіраем. 日本語。 日本語を話します. Ну, вось казаць. А я не кажу па-японску. 日本語を話しない. Павінна быць. Вось. Я не размаўляю па-японску. Ну, вось, мы прайшлі. Ну, там не доўг. Тры разы трэба прайсці, таму прапаную зараз яшчэ прайсці разочак тэст. Учыць, расказваць, інфармаваць, вось яшчэ. Ну вось. Типа, калі を стаіць вось этот пасля слоў, то он разумеецца, што я выкладаю што японскую. А калі に, вось, дзе тут に? Вось, апошні пункт. マリさんに日本語を教えます. То бок, типа, вучу каго, то бок, типа, ну, па-беларуску будзе каго, Мары. Ці Мары, я не ведаю, куды там націск падае, правильно. І японскай мове. Ну, але даслоўна, калі атрымліваецца, то это каму даю веды, каму па японскай мове. Ну, вось, давайте яшчэ разок пройдземся по тэсту. Нам трэба правильное слово выбраць і 違います。日本人ではありません。外国人です. І не, это не гэтак. Я не японец. Я замежнік. 外国人. Дарэчы, вось это у нас замежнік. І 外国人 это у нас трэці пункт. Это 外 гэта звонку, 国 вот этот другі іерогліф, это краіна, і 人 это чалавек. Я атрымліваю дословно чалавек з краіны звонку. І здаецца, ёсць слова 外人, і, мабыць, яно якраз таки вось прыбіраецца так сярэдні іерогліф і просто атрымліваецца чалавек звонку. Так, прышлы чалавек, чужак. Ну, мы выбіраем трэці пункт. 外国人。 Вось замежнік, 外国人. Я не японец, я замежнік. Крошым далей. Правильно чытанне. 男の子の。